Тепер ти мене догані, Кася. А, легко, о, догнала. А зараз ти. Не догнала. Доброго ранку, сябри. Ой, привітання, Біяточка. Доброго і веселого ранку. Ми у доганялки гуляємо. Долучайся, Бията. Зови нас. Зови. Куди? Чекайте. Передача почалася, а ви гулять? А чому ні? Бо глядачі спеціально проснулися раніше, щоб зустрітися з нами, почути нечто цікаве. А ми гуляємо собі і на їх уваги не звертаємо. Правду кажеш, Бията? Ну так, пробачте, дівчинки і хлопчики, ми крихо загулялися. Але зараз же виправимося. Лесик, а ну худенько сядь ровненько і не крутися. Чого? Сама ж почала, а тепер командуєш. Сама не крутися. Ні, это я. Эй, вы ободва, успокойтесь. Ліпі, давайте расскажем нашим сябрам, что у нас нового и цікавого. Новини добра ранка, клас! Цур я ведуча. Дорогі сябри, привітання. А чому гэта ты вядуча? Я не горшы за цябе. Вось, глядзіце. Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Адыдзі, гэта маё место. Маё! Ну что ты будешь Маё. робить? То гулять разом, то праз хвилину свараться. Зараз мы их провучим. Маё Я место. буду... Мы с вами находимся на месте, где отбывается сварка мышталізорками Касей и Лесиком. И она у самом разгаре. Цікаво, хто переможе? Але раптом спрэчка спыняецца. Што здарылася? Бията, ты что гэта? Про нас новины вядзеш? Так, адкрыйце сакрэт, чаму вы толькі што сварыліся, а цяпер не. Таму што мы ведаем, што нашым гледачам не падабаецца, калі мы спрачаемся. Так, і папраўце нам самім таксама. Сябры, мы дружныя. Бачыце, Лесик, давай. Але так бывае не заўсёды. Адкажыце, чаму вы так часта не знаходзіце паразуменні? Ну, Таму што Лесик вельмі любіць спрачацца, асабліва са мной. Яму што не скажы, усё супраць. Не, гэта Кася заўсёды супраць, хоць у мяне навуковы падыход. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А у мяне вясёлы падыход, і невядома, чый гледачам болей падабаецца. Мой. Не мой! Так, здаецца, полымя разгараецца зноў. Паназіраем. Цішэй, Кася. І нічога не разгараецца. Мы хоць і сварымся часцяком, але заўсёды мірымся. І мульцікі заўсёды разам глядзім. Так, вось як зараз. Што ж, цудоўна, час і нам далучыцца, сябры. А калі не ў даганялкі не спрачацца, то што можна пагуляць? Хіба мала ў што? Напрыклад, у веру не веру. Хочаце? Вядома. А хто пытанне задаваць будзе? Звычайна гэта раблю я. А на гэты раз буду я. Разам з часопісам «Умняша». А вы павінны будзеце здагадацца, дзе праўда, а дзе выдумка. Гэта мне падабаецца. Люблю усялякія загадачкі, асабліва навуковыя. Пачынай хутчэй. Добра, але першае пытанне, Лесік, я падрыхтавала для Касі. Ты ж не супраць? Невядома, калі ласка, задавай Касі. Ага, я слухаю. Ці верыш ты, Касечка, што пясок умее спяваць? Пясок! Спяваць! Уяўляю сабе. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Дык які твой адказ? Ну, Бията, ты сур'ёзна? Так. Ну, што ты скажаш? Не, не можа такога быць. Не веру. І дарэмна, Касечка. У пустынях, калі вецер моцна дзьме, пясчаныя дзюны выдаюць неверагодныя гукі. Адны падобныя да спеваў, другія да воўчага вою, а трэція нагадваюць грукат. Хто гэтага не ведае, можа нават спалохацца. Не дзіва. Я б таксама спалохалася, калі б пачула нечый голас ці грукат у пустыні. І я. Біятачка, цяпер мне пытанне. Так, Лесік, табе. Ці праўда, што замест снегу і дажджу з неба можа падаць зерне, рыба ці нават жабкі? Ага, на гэты раз ты выдумляеш. Ну хіба ж такое можа быць, жабкі з неба? Чакай, Кася, пытанне не табе,
а Лесіку яму і адгадваць. Ну як ты лічыш, бывае такое? А я дакладна ведаю, што бывае. Я нядаўна чытаў пра такі ўраган, які ваду разам з рыбамі ўзняў у паветра. А калі ён сціх, вада зноў выпала на зямлю. Разом з рыбай. Ага. Уяўляю, гуляем мы з вами, і раптам бэнц-бэнц, рыба з неба ляціць, во дзіва, і па галаве табе. Атрымаўся сапраўдны рыбны дождж. Таму веру, біятачка. Малайчына, Лесік. Гэтак жа можа падаць і зерні, і жабкі, што заўгодна, калі ўраган іх падхапіў. Які ты разумны, Лесічак. А зараз мне пытанне. Добра, ці верыш ты, Кася, што дрэвы наганяюць вецер, калі гайдаюць галінамі? І чым больш яны хістаюцца, тым мацнейшым будзе вецер. Веру, я сама бачыла. Такога ветру нагналі сваімі галінамі, я ледзь на зямлі утрымалася. Ну ты дзівачка, Кася. Чаму гэта? Бо гэта няпраўда. Як? А вось так, не вер вачам сваім. Лепей часцей у энцыклапедыю зазіраць. Гэта вецер хістае дрэвы, а не наадварот. От жа, зноў заблыталі мяне. Законы прыроды трэба вывучаць. Добра, буду. Але зараз мне так захацелася крыху адпачыць і паглядзець мульцік можна. Ну, вядома, і мы ўсе не супраць. Праўда, сябры? Глядзім. А можна цяпер я пытанне для гульні веру-не веру задаваць буду? Калі ласка, Лесік, а мы з Касей гледачамі будзем адгадваць. Ага. Пытанне для цябе, біятачка. Ці верыш ты, што ліст расліны можа быць такім вялікім, што на ім можна сядзець з нагамі? На адным лісце? Так, на адным. Толькі калі мы самі зробімся маленькімі, як матылькі. А так, не веру. І ты, Кася? І я не веру. Я як бията. І дарэмна, ха-ха-ха-ха-ха. Як? На рацэ Амазонцы, што ў паўднёвай Амерыцы, растуць вадзяныя лілеі. Дык у іх лісты па 2 метры ў шырыню. Вось дыкну, як дыванок. Так, дзіця лёгка на ім утрымаецца. Здорава. Дзякуй табе, Лесік, што расказаў. Запомню. І я. А для мяне пытанне ёсць? Вядома. Ці верыш ты, Кася, што самы моцны на зямлі мураш? Самы моцны. Мураш. Ён же такі малюсенькі, такі маленечкі, такі. Падумай, добранька. Але я сама бачыла, як яны цягнуць грузы больше за сябе. Я так не магу. А ты, бията? Не. І я не магу. Ніхто так не можа. Нават слон. Ого! А мураш можа? Значыць, ён сапраўды самы моцны. Веру, Лесік! І правільна робіш, так і ёсць. Ура! Я угадала. Малайчына, Кася. А для вас, сябры, я таксама пытанне падрыхтаваў. Вось здорава. Праўда? Слухайце уважліва. Не, ці нават записвайце. Ці верыце вы, што пінгвіны на зіму ляцяць на поўнач? Ух ты! Калі у вас ёсць правільны адказ, хутчэй пішыце нам. І не забудзьцеся, што яшчэ ў лісце абавязкова павінен быць малюначак. Іх вы можаце дасылаць нам па адным з адрасоў. Электронным добраранак.tv@gmail.com Ці па паштовым 220 114, город Мінск, вуліца Макаенка, 9, праграма «Добраранак». Пераможцаў чакаюць падарункі ад нас і часопіса «Умняша». А цяпер маё пытанне. Давай. Ці верыце вы, сябры, што зараз пачнецца відовішча, якога ўсе вельмі чакаюць? Гэта ты пра мульцік? Ага. Веры! І правільна робіце. Глядзім. Кася, Лесік, а чым вы сёння будзеце займацца пасля заняткаў? Урокі рабіць. А потым гуляць з сябрамі. Ці не хочаце да мяне завітаць у госці на тортик? Хочам! Ты яшчэ пытайся. Дык прыходзьце, запрашаю. З задавальненнем, дзякуй, біятачка. А зараз час збірацца на заняткі. Да пабачэння, сябры. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Мы, як звычайна, сустрэнемся зранку У нашым добраранку!